Одно з основных пытанняў на парадку дня – работа Саветаў ветэранаў педагагічнай працы і Савета ветэранаў фізічнай культуры і спорту Брэста, папулярызацыі гісторыка-культурнай спадчыны, вышэйшых дасягненняў спортсменаў сярод навучэнскай моладзі напярэдадні тысячагоддзя Брэста. У нас уже сложилась система работы. Это много интересных мероприятий. Это выездные заседания на базе района. В прошлом году мы провели на базе Березовского района, где мы знакомимся с работой первичных организаций с ветеранами и участие ветеранов в общественной жизни и в шефстве над молодыми учителями, значит, работа с ветеранами, участникам Великой Отечественной войны. Ёсць чым ганарыцца прадстаўнікам абласной арганізацыі ветэранаў фізічнай культуры і спорту. 3 гады запар яна становіцца адной з лепшых у краіне па выніках работы. Традыцыйнымі сталі спартакіяды ветэранскай арганізацыі. Не застаюцца ў баку яе прадстаўнікі і ад другіх еўрапейскіх гульняў. Что самое приятное, что ветераны нашей организации будут принимать самое активное участие во вторых европейских играх и в качестве тренеров, и в качестве судей, и в качестве представителей команд. У календары ветэранскай арганізацыі на бліжэйшы час і мерапрыемствы прысвечаныя Дню памяці і смутку і падрыхтоўка да міленіума абласнога цэнтра. І, канешне, пастаянная работа па выхаванні патрыятызму ў падрастаючага пакалення. Самая главная наша задача – это воспитание молодого поколения, передача им вот этих вот тех ценностей, тех драгоценностей, которые завоевали наши ветераны, участники Великой Отечественной войны. Они в группах мужества участвуют, приходят в учебное заведение, где детишкам рассказывают, какие они вели бои, как они освобождали нашу родную землю. У планах ветэранскай арганізацыі усталяванне помніка маршалу СССР Константину Рокоссовскому. Зараз ідзе дакументальнае пацверджанне праекта. Плануецца, што монумент узвядуць да тысячагоддзя абласнога цэнтра. Евгения Мороз, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».